Вітаю спадарства, з вами падкаст вальнадумства. З вами, як звычайна, я Алексей і нарэшце Францішак да нас павярнуўся. Вітаю, Францішак. Всем здорово. Так, да, я яму ў журнале паставіў энку за пропуск апошняга выпуску, але мы тады выйшлі з сітуацыі і паразмаўлялі з Еўгенам Караулавым, кандыдатам у каардынацыйную раду. І вось адразу, каардынацыйная рада. Што ў нас там цікава? Ты бачыў, што Азараў выкарыстаў бот плану перамога, каб дапамагчы свайму спіску ў агітацыі? Што ты думаеш пра гэта, як так можна рабіць? І, як я разумею, яго выключаць з галасавання і можа нават весь яго спіс, калі ён сам не захоча сысці. Наколькі я разумею, это ўжо адбылося. Так? Так. Ну, вчора там вырашалось гэта. Ну так, на той момант, як нас глядзяць, то это ўжо, напэўна, і выбары прайшлі. Але так, наколькі я разумею, ён адмовіўся сысці, альбо ягоны спіс адмовіўся яго выключыць, штосьці такое, і ў выніку выключылі ўвесь спіс. Ну, вось так вось. Канешне, падставы для выключэння невядомыя, там нічога надта не прапісана. Ну, а зараз зрабіў дрэнна. Зараз зрабіў, конечно, вельмі дрэнна, вельмі шмат людзей гэтым падставіў. Да, ну, затое рэйтынгі каардынацыйнай рады ў СМІ падраслі, таму што вельмі шмат у апошнія дні там якіх праблем. Там была яшчэ праблема з квотамі гендернымі нашымі любімымі. Там бачыла сітуацыю, што ў адном з спіскаў, як я не ведаю, там КДБ ці не КДБ надавілі на жанчыну, а яна сышла, і таму спісак уже не падходзіць па гендерным квотам. І тут выбар або выключаць двух мужчын, або непонятна, што рабіць. Вось, я не разумею, навошта гэта сімуляцыя прагрэсіўнага парламенту, калі ў нас будзе-які там парламент КР, это ўжо добра, а тут такія зайвыя праблемы ствараць сабе. Ну, як выйшла, так выйшла. Тут зразумела, што тыя спісы, якія самі па сабе не мелі дастатковай колькасці жанчыны, которые там, гэта жанчыны, которые, ну, так сказаць, гэтая каардынацыйная рада, якія просто пагадзіліся там быць статыстамі, каб па квотам это прайшло. Гэта і так дрэнна. Дрэнна. А калі яшчэ ўключыць да гэта беларускую спецыфіку, што там ідзе ціск, і зразумела, на такіх асобаў гэты ціск больш эфектыўны. І не таму, што это там жанчыны ці мужчыны, а таму, што это людзі, которые не надта ў гэтай радзе і зацікаўлены. Так, і зразумела, выйгрываюць на гэтым тыя спісы, якія і так мелі дастатковую колькасць жанчын зацікаўленых і якія за гэтыя квоты і тапілі. І тут проста не трэба паддавацца ілюзіям, як быццам бы гэта робіцца дзеля нейкай там гендернай роўнасці ці чамусьці такому. Спісы, которые маюць дастаткова жанчын, просто тупо выйгрываюць на гэта у параўнанні з усімі астатнімі. Это дае ім палітычную перавагу. Ну, пра палітычную тут цяжка казаць, бо ніякай палітычнай улады ў КР няма і не будзе. Але тым не менш, у гэтай вось нейкай незразумелай гульне, якой з'яўляецца выбары ў КР, яны маюць перавагу адназначна. Ну, вось, дарэчы, ты сам плануеш галасаваць? Ну, таму што галасаванне то ўжо ідзе, вось, калі мы записываем выпуск. У мяне праблема, што ў мяне пашпарту проста няма, і таму я галасаваць не буду. А я хацеў, дарэчы. А ў цябе прасрочана таксама няма? Ніякага няма, таму што я падаўся на захіст ад Украіны, а яны забіраюць паспарт. Ясна. Я думаю, што так, што я прагаласую. Я яшчэ не ведаю, за каго я прагаласую. Это для мяне яшчэ пытанне. Як бы ёсць знаёмыя ў некалькіх спісах. Так. І яно так і выглядае, што ўсе там за сяброў галасуюць, там каго ведаюць. І таму пераможа латушка хутчэй за ўсё, таму што ён гэтым сістэмна заводзіць сабе сяброў. А тыя, у кого няма там сяброў, яны проста не будуць цікавіцца КР. Ну, як бы усе выбары і нармальныя палітычныя выбары — это конкурс папулярнасці. Так? Ну, так. А калі мы гаворым пра такія выбары, дзе ўдзел бярэ даволі малая колькасць народу,
то асабістыя сувязі тут ужо маюць даволі сур'ёзны ўплыў, і хто гэтыя сувязі больш там наладзіў. Як бы на ўсіх выбарах яны маюць, але тут трохі па-іншаму, тому што нават тыя людзі, которых ты асабіста ведаеш, складаюць большую частку, ну, большую не ў сэнсе больш чым палову, а большую, чым на звычайных выбарах, частку выбаршчыкаў. І гэта, канешне, на ўсё ўплывае. Ну, такое пытанне, на твой погляд, ці важна, хто ўвогуле выйграе тыя выбары? Якое это мае значэнне? Ну, у мяне просто ёсць фаварыты. Ну, я просто взяў і прачытаў усе праграмы. Это было цяжка, тому што большасць праграм яны просто пад капірку. Мы там будзем наладжваць сувязі паміж апазіцыяй, будзем размаўляць захадам, будзем там штосьці з палітвязнямі, якасць іх там падтрымліваць. Ну, незразумела просто як, все даволі абстрактна. Я думаю, што яны там большасць пісалась просто чатам GPT, тыпу, як стаць добрай апазіцыяй у Беларусі. Але я падтрымліваю чувакоў, якія думаюць пра такія незвычайныя для Беларусі будучага сітуацыях. Напрыклад, калі ў нас пачнецца якесь там сілавое супрацьстаянне, там ці расійская агентура пачне падымаць расійскія сцягі. І вось такая ідэя таксама вітае сярод спісаў. І вось ёсць другі спіс Воля і ёсць каманда вот гэта Шабуцкага, якія ў сваіх праграмах прапісалі, што вось мы будзем там ствараць то-то, то-то, то-то. Ну і вось таму, калі б я галасаваў, яны б былі для мяне фаварытамі. Ну, ведаеш, ужыванне праграм пад капірку гэта прям традыцыя беларускай апазіцыі. Вось я неяк, як бы, калі толькі далучыўся да аб'яднанай грамадзянскай партыі, потым арганізаваў быў гэты выступ Светава ў Менску, і там пайшлі потым у бар, і там штосьці размаўлялі, я кажу, што вось я там за ГП і гэтак далей. І адзін там хлопец кажа: дык у беларускай апазіцыі літаральна праграмы пад капірку, вось прям слова ў слова, і прывёў прыклад менавіта праграмы АГП і праграмы Беларускага народнага фронту. І ён мне прям паказаў, што вось там ёсць кавалкі, якія літаральна слова ў слова, просто скапіпашчаныя. Не тое, што яны на тую ж самую тэму, а вось просто літаральна скапіпашчаны. Так што тое, што гэта адбываецца зараз у Коордынацыйнай радзе, это, ну, нічога новага. Ну ладно, просто копипаст каких-то там ідэй клёвых, но там просто яны все супер абстрактныя, типу, ну мы там будем падтрымаем там штосьці там, ну разумееш пра што я, тобто вот я гэты вот дзе абстрактныя ідэі я просто адразу, ну я в твиттере напісаў невялікі трэдзік, што увогуле за ідэі вот вітаюць. Я прабежаўся там коротко па ўсіх гэтых праграмах, ну і больш за палову гэта просто ну абстрактнае што-то там, мы там будзем штосьці дапамагаць, ну цяжка, не цікава. А вось все ж таки там я там 10 у 4 спісаў ёсць плюс-мінус штосьці там адэкватнае. Вось, і калі каму цікава, зайдзіце ў мой твиттер і пачытайце, можа, калі вам лень чытаць рэальныя праграмы, можа гэта вам дапаможа. Ну, это... Стоп. Мы ж уже выйдем, калі ўжо скончыцца выборы. Ну, можа быць, будзе цікава пачытаць праграму, як выборы ўжо скончыцца, і паглядзець, з якімі там праграмамі перамаглі, так? То ж чаго чакаць. Ну, каб напісаць не абстрактную праграму ў КР, мне здаецца, трэба, каб функцыі КР былі не абстрактнымі. А просто ад КР невядома чаго чакаць, невядома, якія яго ўвогуле паўнамоцтвы, чаго і як там можна дамагацца. Сама структура вельмі абстрактная, і мне здаецца, вельмі складана напісаць канкрэтную праграму для настолькі абстрактнай структуры. Чуеш, я чуў такую інфармацыю, не ведаю, наколькі гэта ўсё праўда, што КР больш патрэбен еўразвязу, таму што ім недастаткова вось адной Ціхановскай, ім бы хацелася такую дэмакратычную больш структуру, у якой ёсць выбары. Ну і тобто КР робяць, каб як мінімум для таго, каб там можна было потым беларуская апазіцыя атрымліваць простыя гранты. Не ведаю, наколькі гэта праўда, але гучыць даволі лагічна, і таму зразумела ўвогуле, навошта все так парацца з гэтымі выбарамі. А для мяне, што важна, што можа быць структура-то не вельмі ўплывова, але зараз
у апозіцыі такая праблема, што ёсць вось умоўны там Шабуцкі. І ён хоча там вліцца вось у гэтыя ўсе структуры, якія зараз падкантрольны, ну, большага Ціхановскай і каманды. І як ён гэта зробіць? Вось у яго ёсць ідэя там умоўна сілавого супрацьстаяння. Ён ведае, што там хоча там штосьці стварыць, але яго не пусцяць да Ціхановскай, таму што яна больш яна больш размаўляе з захаднымі лідарамі, і калі яна возьме чалавека ў каманду, які там за сілавы там сілавое якось вырашэнне пытання, то просто гэтыя лідары захадныя яны могуць прыпыніць з ёй размаўляць, і таму яна просто іх не прапусціць да сябе. А КР все ж таки дае якую-ніякую там пляцоўку, каб все ж таки размаўляць на гэтыя такія тэмы, на якія размаўляць, конечно, не хацелось бы, але но это так, як платформа для нейкіх такіх вось абстрактных размоваў, мне здаецца, хутчэй, таму што вось адныя з дэбатаў, якія я глядзеў на эту тэму на радыёрацыю, там была эта прадстаўніца ад моладзевага блока, якая наступа. Так, прабачце, моладзевы блок, я не хацеў вас так абражаць, што як быццам вы выйдзеце ў КР, это ад моладзевага наступу. І яна для мяне гучала ейная прапанова прыкладна так, як быццам бы яна хоча там нейкія гульнявыя дэбаты ўстроіць у гэты КР. Як быццам бы яны там збяруцца і будуць там, не ведаю, па нейкім там рэгламенце абмяркоўваць, там быў прыклад, ці патрэбна Беларусі зялёная эканоміка, так? Вось ведаеш, у Вроцлаве праводзіцца гэты размоўны клуб беларускай мовы, і там праводзяцца таксама дэбаты. Вось, і ў гэтых дэбатах, якія праводзяцца ў размоўным клубе, магла б што-небудзь такое. А тут атрымліваецца, што як быццам бы мы выбіраем людзей, якія будуць удзельнічаць у такіх гульнявых дэбатах, фактычна. Ну, гульнявых, таму што яны не маюць ніякага выхлапу, яны ні на што не ўплываюць, што там скажуць, што там высветліцца. І так, ось народна абраныя людзі будуць дэбатаваць. Я не ведаю, які ў гэтым сэнс. Абсалютна не бачу. Не, ну дэбатаваць это окей, а все ж таки дэбатаваць это окей, але незразумела, навошта выбіраць людзей, каб дэбатаваць. Я про тое, што все ж таки КР зможа размаўляць з захаднымі лідарамі там рознымі, таму што все ж таки, калі зноwu ж бярём Шабуцкага, ён прыходзіць да прэзідэнта там, не ведаю, Польшы, ну умоўна, і кажа там, вось я такой, давайте вось абмяркуем. Ну, яго просто выгоняць охрана. А калі ты прыходзіш ад КР, вот ты кажаш, што вось нас абрала там дэмакратычная нават апазіцыя, ну все ж сілы трохі больш у словах гэтых людзей. Але паглядзім, як іх будуць пускаць. Но безвыбарны КР быў адназначна бессэнсоўны. Паглядзім, ці будзе, ці дадасць трохі сэнсу тое, што некалькі тысяч чалавек там прагаласуе. А я думаю, некалькі тысяч прагаласуе. Здзіўлюся, калі прагаласуе некалькі дзесяткаў тысяч, але некалькі тысяч можа быць. Карацей, паглядзім. Так, я думаю, пра КР усё. Калі у вас, нашы слухачы, ці ўжо глядачы, у нас же ўсё ж такі відэа-падкаст, ёсць штосьці цікавыя думкі па гэтай тэме, напішыце нам абавязкова ў каментары. І у нас яшчэ ёсць пытанне вось з Францішыкам. Можа, хто ведае, дзе лепш стрыміць, таму што у нас ёсць такая ідэя трохі пастрыміць і в рэалтайме з вамі паразмаўляць. Ці лепш гэта рабіць на Ютубе, ці можа на Твічы. Пішыце в каменты, нам цікава ваша думка таксама. Так, у нас даволі шмат навінаў пра вайну. І я кажу не толькі пра вайну в Украіне, я кажу о том, што весь свет трохі ліхарадзіць. Кітай вось праводзіць маштабнае вучэнне вакол Тайваню. І так паказвае мульцікі, калі ты бачыў, што вось як яны будуць бамбіць Тайвань. У Беларусі праводзяцца вучэнні по выкарыстанню тактычнай ядзернай зброі. І што адбываецца, няўжо нас все ж таки чакае
трэцяя сусветная вайна, ці можа проста дыктатары так пужаюць захад в першую чаргу. Вот что ты вось про Ой, гэта? это не хочется думать, что это третья сусветная война, але такие вось войны всплывают то там зараз з Израилем, так, тут Украина, там яшчэ Тайвань. Адзіны, хто можа там, не ведаю, застацца ў баку, это Паўднёвая Америка, так, куды можна уцекаць ад войны. Штаты заангажуюцца хоць ты ці іншай ступені. Я думаю, у выпадку Тайваня штаты не будуць у баку. Хаця халера іх ведае, яны вайны для сябе не хочуць. Кітай праціўнік сур'ёзны. Ну так, ну дарэчы, ўсё ж такі штаты штось больш актыўны ў гэтым плане сталі. Вось яны ўжо патрохі ідуць размовы пра тое, каб дазволіць выкарыстоўваць амерыканскую зброю на тэрыторыі Расіі. Тобто калі там умоўныя танкі едуць по тэрыторыі Расіі каля кардону Украіны, то зараз ты не можаш амерыканскую зброю выкарыстоўваць па ім. Хаця, гэта вельмі дзіўна. І вось уже ідуць размовы, што ўсё ж такі трэба дазволіць, уже амерыканскія палітыкі выказваюцца на гэты бок. Я спадзяюся, што ўсё ж такі штаты больш... Ну, все ж вы ж взялі уже на сябе гэтую ролю сусветнага паліцейскага. Ну все уже, ну шаг, вы уже не можете просто даць заднюю. Трэба з гэтым всім разбірацца. Я так думаю. І, дарэчы, вось патроху прыходзяць гэтыя пакеты дапамогі ад Амерыкі, тобто уже 2 прыйшлі, яшчэ 1 уже на падходзе. І, ну, як я і думаў, што Расія будзе зараз актыўна атакаваць, каб паспець у гэты гэп, пакуль зброя не даехала. І вось яны расшырылі вельмі значна фронт. Яны пашлі ў атаку на Харкаў. Але, ну, не тое, каб у іх там штосьці там атрымалось. Ну, трохі прайшлі, трохі там врезались у контратаку, ну і так все заглохла, здаецца. І пасля гэтага Пуцін, ну, гэта не Пуцін, а шмат якія СМІ напісалі, што Пуцін гатовы да перамоваў па замарозке вайны. І мне здаецца, мы уже на гэту тэму размаўлялі, але ўсё ж таки вот на 25 траўня 2024 году што можна параіць захаднаму свету і Украіне, ці трэба замарожваць гэту вайну, ці трэба ўжо Пуціна канчаткова перамагчы, ці увогуле гэта, можа быць, гэта і нереальна. Но гэта пытанне насамрэч, ці это реально, так, усё ад этого залежыць. І тут я нічога сказаць не магу. Так, это пытанне больш да вайсковых экспертаў. Ці гэта ў вайну ўвогуле магчыма перамагчы. А з этычнай кропкі зору, ну, тобто, все ж таки зараз ідзе мабілізацыя ва ўкраіне, і яшчэ месяц таму была, ну, разганялась паніка в інтэрнэце так дакладна, што капец, там нас всех забяруць, а зараз, ну, стало спакойней, людзі там пашлі ў вайскамат, там, ну, плюс-мінус нармальна. Наколькі свет захадны, плюс-мінус свабодны, можа выкарыстоўваць вот гэты інструмент мабілізацыі, які, ну, абсалютна не пра недобраахвотны. Наколькі вось захадныя краіны могуць сабе дазволіць мабілізоўваць людзей. Таму што, ну, Украіна, калі без мабілізацыі, яна прайграе. Ну, гэта, я думаю, усе зразумеюць. І тады прыйдзецца мабілізоўваць палякаў, там, напрыклад. І вось як нам, лібертарыянцам, увогуле на гэта рэагаваць? Таму што мне гэта трохі бянтэжыць. Што з гэтым рабіць? Не, ну, канешне, з этычнага пункту гледжання няма апраўдання мабілізацыі. Так, тому што той, хто мабілізуе, ён становіцца агрэсарам у дачыненні да мабілізаванага. Вось, і апраўдваецца это, канешне, меншым злом, што там цябе мабілізуюць, так, але калі не мабілізуюць, то цябе там варожыя войскі нападуць. Але ці гэта меншае зло для таго, каго мабілізуюць, так, таму што яго мабілізуюць і ён памірае, а так ён мог бы уцячы і выжыць. Вось, і з этычнага пункту гледжання гэтага няма апраўдання. Гэтаму можа быць апраўданне з пункту гледжання там рэалпалітык, на якім мы ўвогуле забіваем на чалавечае жыццё,
асобнага чалавека, які можам ахвяраваць асобнымі жыццямі дзеля там больш вялікай мэты. Толькі так. І што вот у гэтым свеце рабіць лібертарыянцам, то калі мы ідзем уже па умоўным, ну то толькі ігнараваць вот это ўсё атрымліваецца, мы можам толькі гэта ігнараваць, таму што паўплываць мы на гэта не можам, ну аб'ектыўна. А калі мы будзем там, не ведаю, збярэм там всех там моўных польскіх лібертарыянцаў, мы будзем казаць там все, ніякай мабілізацыі не трэба, то гэта яшчэ горш зробіць, таму што мабілізацыя все адно будзе, але будуць яшчэ праблемы у грамадстве самым. Карацей, ну для мяне гэта пакуль што ў галаве не моцна укладаецца. Я не думаю, што ну калі, напрыклад, у Польшчы пачнуць рабіць мабілізацыю, я не думаю, што іх атрымаецца мабілізаваць тых, хто не хоча. Тут везде адкрытыя межы, палякі добра ведаюць сваю зямлю, яны проста хто не хоча, той уцячэ. Хто не хоча, той уцячэ. Але у палякаў даволі баявы настрой на гэта. Шмат хто, канешне, пытанне, што будзе, калі сапраўды там пачнецца вайна. Але пакуль што прынамсі на словах шмат хто лічыць, што ён застанецца і возьмець у рукі зброю і пачне ваяваць. Але калі ідуць такія размовы, не ідзе размова пра тое, што кагосьці прымусяць. Это размова пра тое, які выбар ты зробіш. Ці ты зробіш выбар уцікаць ад этого, ці ты зробіш выбар заставацца і ваяваць. Вось, і ну, все-таки мне здаецца, гэта так сабе прыклад, тому што калі ўсё ж таки ёсць мабілізацыя, все ж таки ёсць закон, і по закону все ж таки могуць прыцягнуць там палякаў у войска, не гледзячы на то, што они там спробуюць уцячы. Так што калі пачыналась вайна паўнамаштабная, то тут в Украіне было вельмі шмат людзей, ваенкаматаў не хапала, яны адпраўлялі людзей типа дадому, а потым праз там 2 гады то ўжо трохі гэта ўсё, ну уже няма такога баявого задору, тобто ну шмат людзей ідуць, таму што ім прыйшла павестка, такі ну прыйшла, пайду. Но няма, я не бачу такіх чэрг, чтоб добраахвотна там шлі кудысьці. Ну калі не лічыць там элітныя падпадзелы, гэта там Азов ці там 3-я штурмава, там конечно ясна, што там заўсёды чарга каб патрапіць. Але вось такі ў звычайны ТРО штосьці не тое, каб папулярная ідэя туды патрапіць. У адрозненне ад пачатку. Карацей, будзем глядзець, спадзяюся, проста Украіна не падзе і не прыйдзецца палякам браць у рукі зброю. І таму я думаю, што захадныя краіны проста мусяць зараз дапамагаць вот менавіта зброі, каб все ж таки не дайшла гэтая чэрга для іншых народаў. Для ўсіх гэта будзе лепш, і для беларусаў таксама асабліва. Так, ну пра вайну, я думаю, мы паразмаўлялі. У нас, дарэчы, ёсць цікавыя навіны вось з тых, што ты прысылаў. Давай штосьці. Я их просто трохи страчыў. У мяне ўсё закрыта, так што капец. Ну што там было? Там у Брытаніі апублікавалі расследаванне наконт таго, як у свае часы у 80-е шмат людзей заразілася гепатытам С і СНІД і гэтым ВІЧам ад зараженай крыві, якую тады ўжывалі. І выглядае на тое, што это доўгі час не было выпадкова, то бок ведалі пра гэтыя рызыкі і проста іх ігнаравалі, і ў дадатак ведалі пра тое, што людзі заражаюцца, а людзям пра гэта не паведамлялі гадамі. Вось, і шмат хто паміраў. І ну это гісторыя як з такіх тэорый змоў, што вось там это вось злая дзяржава, якая там хавае ад людзей сапраўдную небяспеку, якая з імі адбываецца, якая ахвяруе іх жыццямі, каб не страціць твар. Ну і гэта фактычна тое, што адбылося. Это тое, што адбылося, это страшна. І тут
что тут можна ну, тут вельмі важна яшчэ тое, што не проста сам факт того, што это адбылося, што людзі пазаражаліся, факт того, што это хавалася, факт того, што да расследавання дайшло ў 2017 годзе. Так, і вось зараз выйшаў толькі рэпорт аб гэтым, калі ўжо там столькі часу працякло. Конечно, б'е моцна па міфу, што дзяржава заўсёды аб табе клапоціцца. Можна сказаць, што прыватныя арганізацыі таксама могуць зрабіць што-небудзь такое. Але ёсць вялікая розніца, што дзяржаўная арганізацыя як бы не зафакапілася, усё роўна застанецца на сваім месцы і нічога не будзе. Асобным функцыянерам можа штосьці быць. Могуць там дырэктара змяніць, могуць там яшчэ кагосьці. Канешне, хутчэй за ўсё яны будуць выплачваць кампенсацыі, але гэтыя кампенсацыі будуць з падаткаў, так. Таксама не будзе нічого, ну, гэта не будуць кампенсацыі з кішэняў тых, хто за гэта адказаны. Это будуць кампенсацыі з кішэняў звычайных людзей. Жорстка. І канспіролагі таксама бываюць правыя, просто трэба пачакаць некалькі дзесяткаў гадоў. І канспірологія не такая ж канспірологія. Ну, канешне, калі мы кажам пра розныя тэорыі змоваў, ёсць людзі з такім майндсетам, якія прям шукаюць, дзе там гэтыя вось усялякія тэорыі, што ўсе там супраць нас, яшчэ там нейкія тыя рэптилоіды туды дадаюцца і сусветная там жыдоўская ўрад і ўсё такое. Конечно, часцей за ўсё это не мае сэнсу, просто вось, ну, ёсць такія людзі, у якіх такі нейкі майндсет, які ўсё это шукаюць, але это не значыць, што любую тэорыю з-за таго, што яна там адмаўляецца дзяржавай і што яна паказвае дзяржаву ў дрэнным свеце, яе трэба просто з-за самого гэтага факту адкідваць. Да, паломаныя гадзіннікі 2 разы на дзень паказваюць правільны час. Вось ведаеш, магчыма, што такіх гісторый нашмат больш. Это просто пытанне. Да, тут праблема, што мы ніколі не даведаемся. Так, але у меня есть таксама тэорія змоў пра дычу, што разбіўся прэзідэнт Ірану. І ўсе пачалі абвінавачваць адзін іншага, што вось гэта Ізраіль, вось гэта Украіна, вось гэта Азербайджан там падбілі. Выглядае так, што гэта проста праблема з санкцыямі, што вось з-за санкцый, як ты ведаеш, у такіх краінах як Іран, Расія, там праблемы з запчасцінамі для верталётаў, самалётаў, і проста яны пачынаюць падаць. Тобто, калі кажуць, што санкцыі не працуюць, ну на яком-то ўзроўні яны бываюць там раз на 5 гадоў ўсё ж такі б'юць дакладна ў цэль. Кажуць, што Ірану гэта моцна не дапаможа, ўсё ж такі ўлада там не ў прэзідэнта, але ўсё ж такі выпадак прыемны, як па мне. Ну так. Там кажуць, што это, што нейкі там сваяк гэтага аятоллы хутчэй за ўсё стане наступным прэзідэнтам, вымацуе ягоную ўладу. Ну, хаця куды там ужо мацней умацоўваць. Ну да, тут яшчэ і там ёсць чуткі, што і Паўночная Карэя гатуецца да розных правакацый, штосьці гэта ўсё. Кітай пачаў дапамагаць зброяй Расіі адкрыта. Тобто штосьці гэтыя рэжымы гатуюцца, але пакуль што інфармацыі недастаткова, і, на жаль, мы ўсё узнаем толькі калі ўжо пачнецца там напад на Тайвань і ўсё гэта. А дарэчы, міністр замежных спраў Польшы Радаслаў Сікорскі папярэдзіў Расію, што калі яна выкарыстае ядерную зброю, то яны просто разам з НАТО знішчаць усе войскі Расіі. Ну, маладзец, добра, што у кагосьці з захадных палітыкаў яшчэ ёсць сілы і адвага, каб такія заявы хаця б даваць. Але мы памятаем заявы Макрона, які казаў спачатку, што мы адправім войскі ва Ўкраіну,
потым казаў, што давайте не будзем просто гэтую магчымасць рабіць немагчымай, тобто хай Пуцін думае, што у нас няма чырвоных ліній. Вось. А зараз ось палякі кажуць, што ядерная зброя і вам канец, расіяне. Ну і гэта по мне клёва, тому што з Расіяй не можна ў паддаўкі гуляць, не можна не аддаваць штосьці, трэба просто взять, сказаць: не, далі вы больш нічога вы не можете зрабіць, мы вам будзем адпавядаць, і ўсё. І яны як гэты самы гопнік у падваротні, просто, ну, все, отступаем. Ай, как бы уже хутчэй отступили. Блин, ну, настолько это ўсё там закручано, асабліва з гэтымі, з тым, што там іншыя дыктатуры свету муцяць, што, на жаль, адчуванне, што это толькі пачатак. Да, а калі казаць не пра дыктатуру, а пра лібертарыянцаў, як там справы ў Хав'ера Мілея, ты не чытаў? Хав'ер Мілей у Іспанію прыехаў. Так, і пасля этого візіта Іспанія забрала назад свайго амбасадара з Аргентыны і сказала, што назаўсёды, што ўсё, канец тым стасункам. Ну, ён паспрабаваў палезці трохі ў іхную ўнутраную палітыку, выступіў там на нейкім там мітынгу, ці што, абвінаваціў там жонку прэм'ера ў карупцыі. Што не значыць, што это жонка прэм'ера там не карупцыянерка ці нічога, але гэтых іспанцаў это напрыгло. Ось, і з каралём сустракацца не стаў. І стасункі вельмі папсаваў стасункі з Іспаніяй. На халеры ён это рабіў. Вось абсалютна неясна. Вось і сабе едзеш ты, кіраўнік дзяржавы, з візітам у іншую дзяржаву, і гэты візіт сканчаецца тым, што эта дзяржава забірае свайго амбасадара. Это нейкая жэсць. Ну, так, Мілей гарачая галава, як кажуць. Не дзіўна, канешне. Не дзіўна, канешне, што его такі вось характар, улічваючы, што менавіта гэта і дапамагло яму выйграць выбары ў свой час. Ну і ўвогуле лібертарыянцы это такія нонканфармісты, што фрыкаў у нашых шэрагах хапае ў той ці іншай ступені. Я думаю, мы самі імі з'яўляемся ў той ці іншай ступені. Ось, ну, конечно, калі ты супраць магістральнай ідэі ўсяго свету, то ты, ну, маргінал просто. Ну, маргінал. Не хочу называць нас лібертарыянцаў маргіналамі, але ну, калі ты будзеш так адкрыта і просто фармуляваць свае ідэі там, не ведаю, умоўным баре, то не все тебе зразумеюць, подумаюць, што ты просто якісь кораш. Да, анархакапіталізм это насамрэч ідэя, з которой усе пагаджаюцца, пакуль ты не ўжыеш слова анарха. Так, потому что калі ты кажаш пра падставы, якія стаяць за ідэалогіяй, падставы того, што там это ўсё выводзіцца з того, што нельга там ініцыяваць агрэсію, а які чалавек скажа табе, што трэба ініцыяваць агрэсію, што это нейкая добрая рэч. Усе скажуць, што нельга. Это закладзена ў нашай культуры. Лібертарыянства, па сутнасці, закладзенае ў нашай культуры. Але калі потым апынаецца, што за гэта ты бярэш адказнасць сам за сваё жыццё і ў дадатак не можаш гвалтоўна прымушаць іншых людзей так жыць як ты хочаш, ну то ўсё сыпецца. Карацей, над брэндам трэба яшчэ трохі папрацаваць. Ну і сярод лібертарыянцаў таксама. Мне падаецца, лібертарыянцаў можна падзяліць на дзве групы па прынцыпу, чаму гэтыя людзі прыйшлі да лібертарыянства. Першая група это, уласна, такія незалежныя мысляры, можна так сказаць, якія могуць абстрагавацца ад прынятых рэчаў і паглядзець у сутнасць прынцыпаў, паглядзець, што з гэтага вынікае, і паглядзець, што некаторыя агульна прынятыя рэчы парушаюць тыя прынцыпы, якія ты сам лічыш правільным, і тое, што яны агульна прынятыя, цябе не спыняе, то бок ты больш незалежны ад агульнага меркавання. А другая палова, ну не ведаю, як там это адсоткава, конечно, суадносіцца, это тыя людзі, якія у асноўным-то і глядзяць на тое, што это супярэчыць асноўнаму меркаванню, і гэта іх і прыцягвае.
Менавіта таму у лібертарыянцаў столькі прыхільнікаў розных тэорый змоў, менавіта таму некаторыя лібертарыянцы прям вось хочуць выказаць максімальна радыкальную ідэю і атрымліваюць ледзь незадавальненне ад таго, як у іншых падгарае, калі яны это чуюць. Так званы эджлорды. Не. Мне заўсёды насамрэч нават непрыемна казаць ідэю, якая большасцю не прымаецца. Але я павінен быць як бы шчыры з самім сабой. І таму я стараюся не амінаць нават вострыя тэмы у гэтым плане, каб проста не ўнікнуць унутраныя супярэчанні. Але калі ёсць магчымасць абысці там пытанне, не ведаю, судоў, альбо там нейкія іншыя, альбо пытанне там таго, калі чалавек становіцца дарослым, і іншыя такія вельмі тэмы, якія вельмі прынята, што гэтым павінен займацца хтосьці, хто ўжывае гвалт, тэмы не надта прымальныя для чалавека, які не гатовы паглядзець на рэчы незалежна ад меркавання агульнага грамадства. Я стараюся пра гэта не размаўляць. Але калі тэма заходзіць, ну, я ад этого не ухіляюся, это ўсё ж такі трэба быць шчырым. Так, я думаю, што гэта даволі правільная тактыка, там, амінаць тэмы, якія не вельмі заходзяць большасці, таму што, насправдзе, зараз гэтыя тэмы можуць быць і невырашальнымі. То есть это просто не самае важнае. І навошта распаліваць гэтую вайну паміж там іншымі ідэалогіямі, калі мы можам просто не размаўляць про гэта. Но важнейшае, ведаеш, ось калі раптам Беларусь там стане дэмакратычнай краінай, незалежнай ад Расіі, так, то пытанне, якое ў нас будзе, што у першую чаргу будзе эканамічным. У нас будзе вельмі вялікая праблема, што зараз Беларусь з такой вось правальнай эканомікай трымаецца на плаву толькі за конт падтрымкі Расіі. І гэтая падтрымка раз і знікне. А і так Беларусь так сабе трымаецца на плаву. Беларусь даволі бедная краіна па еўрапейскіх маштабах. І калі нічога не зрабіць, то яна стане яшчэ горш. Стане яшчэ горш эканамічна. Канешне, Еўропа можа там на пачатку даць нейкія крэдыты, але яны скончацца, калі не зрабіць адпаведных рэформаў, калі не зрабіць устойлівую самастойную эканоміку, то у перспектыве шмат хто будзе думаць, вось як добра было пры Лукашэнцы, і давайце вернем пра расійскі рэжым, нам патрэбныя расійскія грошы, бо мы не выжываем. Вось, і каб гэта не адбылося, трэба проста радыкальныя лібертарыянскія рэформы ў сферы эканомікі. У Беларусі няма, бізнесоўцам, людзям, каб беларусы жылі багацей, трэба, каб з'явіліся грошы, трэба, каб у краіну укладываліся грошы. Так. Гэтыя грошы не бяруцца з ніадкуль. Трэба, каб людзі, которые робяць бізнес, которые хочуць там самі зарабіць на гэта, каб укладываць грошы ў бізнес у Беларусі было выгадней, чым укладываць у альтэрнатыўныя варыянты. Бо калі альтэрнатыўныя варыянты выгадней, то тады навошта ўвогуле глядзець на Беларусь. А ў Беларусі няма ні карысных выкапняў нейкіх, нічога такога, ніякіх там на цяперашні момант добра існуючых там мерапрыемстваў. Окей, можа там калійныя солі адзіная. Няма ніякіх прычын бізнесоўцаў укладываць у Беларусь, калі Беларусь будзе на тых жа прадстаўляць тыя ж умовы, як усе астатнія краіны. Таму што тады лепш укласці ў астатнія краіны, якія ў дадатак бяспечнейшыя, якія далей ад Масквы знаходзяцца і якія маюць нейкую там палітычную стабільнасць. А нам трэба, каб уклалі ў нас. І якім чынам гэта можна дасягнуць? Адзіным, трэба зрабіць, каб у нас умовы былі нашмат лепшыя, чым ва ўсіх астатніх краінах Еўропы, умовы для бізнесу. Трэба, каб у ранкінгу свабоды эканомікі Беларусь была ў топ-5, прычым даволі хутка. І нават тады ўсё роўна будзе складана, таму што ўсё роўна будзе рызыка, ўсё роўна у бізнесоўцаў будуць пытанні, окей, яны зараз прапаноўваюць гэтыя умовы, а што калі праз 5 год выйграюць сацыялісты і нас пачнуць абкладаць гіганцкай колькасцю рэгуляцый, гіганцкай колькасцю падаткаў, і нам прыйдзецца проста выйсці з гэтага рынку. Усё роўна будзе складана, але нам трэба зрабіць як найпрасцей, і гэта можна зрабіць толькі ліберальнымі рэформамі. І мне здаецца, шмат хто з беларусаў это не до конца разумее, што ад таго, што ты там будзеш
прамаваць нейкую там маёвасную роўнасць ад таго, што ты там будзеш займацца этой апякунчай дзяржавай і імкнуцца з боку дзяржавы ўсё гарантаваць, будзе толькі горш. Каб раздаваць грошы, каб забіраць у людзей грошы, трэба, каб у людзей гэтыя грошы былі. А у Беларусі грошай няма. І гэта наша, па сутнасці, адказнасць, можна сказаць, як лібералаў, як лібертарыянцаў, каб калі гэты момант наступіць, сацыялісты ўсё не прасралі. Так, ну пра Беларусь зразумела, у нас будуць пытанні эканамічныя. Да шмат будзе пытанняў, якія трэба будзе вырашаць. А вось як ты думаеш, ці трэба Беларусі уступаць у еўразвяз, таму што выглядае, што каб падняць эканоміку, лягчэй всего просто прыгнуць, як там краіны Балты ў свой час у еўразвяз і рабіць там грошы. Вельмі верагодна, што гэта будзе найлепшы для Беларусі варыянт. Канешне, ідэальна было б, это будзе залежаць ад беларускай дыпламатыі, калі б на якія ўмовы змогуць дамовіцца беларускія дыпламаты з іншымі краінамі наконт гандлю. Так? Калі яны змогуць дамовіцца на даволі нармальны рынок, не ўступаючы ў еўразвяз і не прымаючы ўсіх гэтых еўразвязаўскіх рэгуляцый, то гэта было б проста супер. Але калі прыйдзецца ўступіць у еўразвяз і прыняць усе гэтыя еўрапейскія рэгуляцыі, то галоўнае, каб не прыняць больш, чым еўразвяз патрабуе, каб заставацца на гэтым мінімуме, які абавязковы для еўразвяза, і ні ў якім выпадку не прымаць нейкія там дадатковыя беларускія рэгуляцыі, не прымаць дадатковыя беларускія падаткі, якія там будуць там вышэй, чым тое, што еўразвяз патрабуе. Зрабіць максімальна прыязны рынак ва ўмовах еўразвяза. Хаця, канешне, умовы ў еўразвяза для эканомікі становяцца ўсё горшымі. Рэгуляцый прымаецца ўсё больш. Ёсць там мінімальная квота падатку, што ты не можаш там нейкія падаткі апусціць ніжэй пэўнай квоты. І для Беларусі, канешне, это будзе праблема. Таму што для бізнесу это не будзе так круто. Па сутнасці, наш шлях будзе трохі... Ён не немагчымы. Сінгапур это паказаў, які не меў абсалютна нічога, які зрабіў такія крутыя ўмовы для бізнесу, што вырваўся ў першы свет. Не маючы, стартуючы абсалютна з нуля. І гэта пытанне было дыпламатыі, гэта было пытанне свабоднага рынку, добра праведзена эканамічных рэформаў. Ці это адбудзецца ў Беларусі, спадзяюся. Ведаеш, пакуль што ў нас увогуле пытанне, ці будзе магчымасць зрабіць такія рэформы, а нават не тое, ці будуць яны зроблены. Ну так, пакуль што планаваць гэта даволі цяжка. Мне цікава, калі гэта все станецца праз 10 гадоў, што Лукашенко там, не ведаю, на верталёце дзесь упадзе, ці просто павернуцца тыя людзі, хто з'ехаў у Беларусь, гэта ўжо будзе новыя людзі, новыя твары, а мы ўжо назаўсёды застанемся ў іншых краінах. Я думаю, зараз можна казаць што заўгодна, мы паглядзім, калі это адбудзецца. Тады ўжо хтосьці будзе вяртацца, хтосьці не. Я ведаю, што некаторыя людзі ўжо загружалі машыны, калі быў бунт Прыгожина. Пабачым. Ну вось, дарэчы, пра бунт Прыгожина, ты ж разумееш, што вось калі пачнецца штось падобнае яшчэ раз, у нас все адно няма ніякага плану, што нам рабіць, як дапамагаць і як там перахопліваць уладу. Азараў знішчыў, мне здаецца, план перамога. Іншыя сілы, яны аб гэтым і не думаюць, там якісь іншыя ідэі летаюць. Ці ёсць, ці бачыш ты якісь варыянты, што мы реально, калі вось станецца якісь такі будзе час X, што што нам рабіць у гэты момант? Не. Кароткі адказ. Я не ведаю, як это будзе адбывацца. Это вельмі залежыць ад таго, што там будзе. Хутчэй за ўсё офіс Ціхановскай усё пад сябе, пада мне і зробіць выбары. Так, і там ужо як будзе па гэтых выбарах. І перад гэтымі выбарамі я не думаю, што хто-небудзь будзе праводзіць якія-небудзь рэформы, акрамя выбарчага акрамя канстытуцыйнай, можа быць. Так.
і то хутчэй за ўсё будзе якая-небудзь там часовы варыянт, які потым будзе прыняты парламент. Тут пытанне, наколькі хуткія гэтыя выбары пройдуць і хто на гэтых выбарах пераможа. Так, дубль 3. Выбачце, слухачы, у нас тут можа быць якась склейка, таму што ў мяне вымкнулі святло. Расейцы яны знішчылі тэцы ў гэтай вясной ва ўкраіне, таму у нас вялікая праблема з электропастачаннем. Сволачы расійскія, яны мешаюць нашым стрымам. Ладно, мы не будзем размаўляць пра захоп улады ў Беларусі. Я думаю, што мы гэтую тэму яшчэ будзем падымаць, можа быць, сярод палітыкаў беларускіх, тому што пра гэта трэба думаць. Але у нас ёсць тэма грузінскіх пратэстаў. У Грузіі зараз пратэстуюць супраць закона аб інагентах, які такая калька з расійскага закону. І у чым там сэнс, што людзі, якія атрымліваюць фінансаванне з-па-за мяжы, тобто там ад такіх арганізацый, якія юрыдычна не знаходзяцца ў Грузіі, то яны на іх накладваюцца санкцыі. Гэта могуць быць розныя санкцыі, ад проста плашкі, што гэта чалавек інагент, до там больш такіх жорсткіх пакаранняў. І вось, Францішак, як ты думаеш, ці справяцца грузіны з гэтым, таму што выглядае проста ўсё як беларуска-расійскі сцэнарый. І ці што ты думаеш пра Беларусь? Тому што мы трэці раз уже пра гэта размаўляем. Што будзе ў Беларусі з гэтым пасля Лукашенка? Менавіта з падобнымі законамі. У мяне ідэя, думка ў тым, што верагодна, што ў Беларусі штосьці такое можа ўзнікнуць, прычым у дэмакратычнай, каб абараніцца ад расійскай прапаганды. Таму што расейцы маюць тут свае арганізацыі, яны маюць тут свае сродкі масавай інфармацыі і будуць мець заўсёды, нават калі яны там будуць, напрыклад, занадта слабымі, каб заатакаваць нас вайскова, яны ўсё роўна інфармацыйную вайну будуць весці, у тым ліку вайну прям на нашай тэрыторыі інфармацыйную. І ў дэмакратычнага ўраду будзе вельмі вялікі саблазн ужыць дзяржаўны механізм, каб гэта ўсё абмежаваць, нават калі гэта будзе проста прапаганда пра расійскіх ідэяў. Так. І адным з такіх механізмаў можа быць якраз нейкі падобны закон аб інагентах. Просто калі Грузія і Расія яго ўжываюць, каб абмежаваць магчымасць інфармавання з боку захаду, то Беларусь можа ўжыць, каб абмежаваць магчымасць інфармавання з боку Расіі. Так, ну але таксама я здзіўлюся, калі прапішуць прямо ў законе, што это там для фінансавання з Расіі гэта дзейнічае, для фінансавання з іншых краін это не дзейнічае, так? Хутчэй за ўсё это будзе нейкі такі агульны закон. І цяжка будзе прапісаць агульны закон, каб ён дыскрымінаваў менавіта Расію. Хутчэй за ўсё ён будзе дыскрымінаваць усе. То бок калі ты захочаш закрыць расійскія тэлеканалы, то ты павінен закрыць замежныя тэлеканалы. А это будзе і Discovery, это будзе там і ўсё іншае. Калі окей, ты кажаш, добра, толькі палітычныя, то гэта і Euronews туды попадзе, і ўсё такое. Тут альбо ты дазваляеш усё, альбо ты забараняеш усё. Альбо ты кажаш, каб рабілі прыпіску, што это там інагенты. Так. Або ты просто ствараеш якісь орган, які гэта вырашае, хто там інагент, хто не інагент. І вось так, здаецца, зрабілі ў Малдове, што там ёсць якісь такі орган, які кажа, што вось гэтыя чувакі, гэта ім плацяць расійскія ці прарасійскія алігархі, то все, мы зачыняем гэтыя каналы. Ну, таксама але это адвольны орган, так? Это атрымліваецца, што прымае рашэнне, як у галаву взбрыдзе таму, хто это кіруе. Таму што калі ты будзеш пісаць правіла, по якому яно павінна быць, а ліберальная дзяржава не можа функцыянаваць інакш, так, не кажам зараз пра лібертарыянства, кажам пра больш ліберальны падыход да дзяржавы, што прям найважнейшым ягоным атрыбутам ёсць тое, што по закону нельга сказаць канкрэтна, хто менавіта будзе дыскрымінаваны, што закон будзе для ўсіх аднолькавы, і хто будзе дыскрымінаваны, залежыць ад дзеянняў людзей альбо арганізацый, а не ад таго, што это за людзі і што это за арганізацыі. Так, і калі прапісаць это так, то атрымліваецца, што Расія будзе ў роўных умовах з іншымі краінамі ў гэтым плане, і вось табе і вынікае такі закон, які будзе альбо гэта закона ўвогуле не будзе, і тады атрымліваецца, мы дазваляем на прапаганду расійскую неабмежаваную,
ну наколькі ў расійскіх падаткаплацельшчыкаў хопіць грошай. Альбо это будзе там такі закон, які будзе як закон аб інагентах. Можна, конечно, там спрабаваць кшталту, што калі будзе фінансаванне з боку менавіта дзяржавы нейкай замежнай, тады это як інагента, калі з боку там прыватныя асобы замежнай, то это не інагент. Ну але колькі ў Расіі алігархаў і прапуцінскіх, якія могуць з прыватных, можна сказаць, грошай это фінансаваць. І хто, а Расія ўмее розныя пракладкі рабіць там, і для іх это будзе ўвогуле не праблема. Ну так. Тут альбо полностью адмаўляешься ад усіх ліберальных ідэалаў і прям впісываеш русафобію ў сваё заканадаўства. Ось, альбо ну і ў гэтым плане закон аб інагентах это будзе больш ліберальным выхадам. Так, конечно, найбольш ліберальным выхадам будзе, калі ты дазваляеш якую заўгодна прапаганду, але як я чую ад беларусаў зараз, прям усе вельмі салідарныя ў тым, што расійскай прапагандзе павінен быць забаронены доступ да Беларусі. Ну так, тут, конечно, цяжка, што ў нас адна мова дзяржаўная, ну беларускую мы за скобкамі пакідаем, все ж таки насправдзе большасць па-расейску размаўляе, і конечно гэтыя грошы нават вот апозіцыйныя СМІ яны больш заможныя, чым беларускія, і гэта бачна просто па ўсяму там, нават па вёрсткі сайтаў, што все ж таки грошаў туды ўліваецца нашмат больш, на жаль, і нам канкураваць вось у гэтым сегменце з расейцамі амаль нерэальна. Вось. Так. А ў Грузіі як там будзе, ці атрымаецца ў іх з гэтым нешта зрабіць, насамрэч мяне вялікія сумневы. Это не першыя пратэсты грузінскія за апошнія часы, так, і гэта не самы сур'ёзны закон, это не самая сур'ёзная праблема, якая ў іх стаіць за тымі з інагентамі, так што яны папратэстуюць, але ўладу яны не зрынуць зараз. Потому что, ну, мне здаецца, яны на гэта нават і не ставяць на мэту. Яны ставяць на мэту там адклікаць гэты закон, а ніхто яго адклікаць не будзе, тому што з чаго раптам яны будуць слухаць гэтых пратэстоўцаў. Ну так, ну і так вось паціху, і дэмакратычная краіна становіцца ўсё менш і менш дэмакратычнай, на жаль. Паглядзім, да чаго гэта дайдзе. Так. Ну, я думаю, что мы самые важные навіны абмеркавалі. Здаецца, нічога не забылі. Так, таму я думаю, что можна сказаць нашим слухачам да пабачення, гледачам таксама, ўсё ж таки відэафармат у нас вяршыню амаль. Да, і дзякуй, Францішак, што правёў гэтую суботу са мной. Твою энку за апошні выпуск, то я там карандашом алоўкам поставіў, таму я сатру. Так што да пабачення. Так, всем да пабачення.